Мы тут в Японии живем по принципу «не ведаешь, куда ехать, едь у Киото». Всех витаю, меня зовут Ваня. И сегодня мы будем гулять по Киото. Погнали! У меня уже несколько видео про Киото. Мы гуляли и по центру, и по ускраинам, и по историчным районам, по сучасным. Сегодня мы наведаем 3 турыстычных места у паўночна-заходняй части города. И начнем с одной из самых популярных свядомостей усёй Японии. Почекайте, люди проедут. Храма Кинкакудзи, что перекладається з японского як храм «Золотый павильон». У канцы 14 стагоддзя сёгун Асігака Йосіміцу пабудаваў тут сваю рэзідэнцыю, якая стала ўрадавым цэнтрам тагачаснай Японіі, роўным імператарскаму палацу. Гэта быў вялізны комплекс з храмамі, пагадамі, садамі, бібліятэкай, заламі для дыпламатычных сустрэч і іншым. Клубніцай на торце быў залаты павільён, цалкам пакрыты сусальным золатам. Першы паверх быў накшталт прыёмнай залы, другі тыповым самурайскім спальным пакоем, а трэці выконваў ролю будыйскага храма. На даху красаваўся кітайскі фенікс. Пасля смерці сёгуна яго сын, па волі свайго бацькі, пераўтварыў рэзідэнцыю ў будыйскі храм. Дарэчы, амаль праз 100 гадоў пасля заснавання залатога павільёна у Кіёта быў пабудаваны срэбраны павільён, але срэбрам пакрыты так і не быў. Дарэчы, зацэніце вось такія цікавыя білеты. Вось гэтыя вялікія для дарослых, а вось гэты малы для дзіця. Вось гэтае месца самае далёкае ад храма, але самае тут папулярнае. Паглядзіце, колькі людзей. Все фоткаюць храм на фоне сажалкі. Хлопчык, ты куды? Ну. Дык вось, все фоткаюць храм на фоне сажалкі, назва якой возера Люстэрка. Ну, зразумела, бо храм добра адлюстроўваецца ў вадзе. Увогуле гэты сад вельмі прыгожы, ён там 14 стагоддзя, мабыць. І кажуць, што засталіся некаторыя дрэвы, якія пасадзіў сам вось той сёгун. І ёсць крыніца, з якой ён піў ваду. Вось. Будзем шукаць. У інтэрнэце можна пабачыць вось такія зімнія фотаздымкі прыгожыя, але снег у Кіёта выпадае вельмі рэдка. А калі выпадае, гэта толькі на 2-3 гадзіны. Таму ўсе сочаць за надвор'ем у Кіёта. І як толькі выпадае, усе аматары фотамастацтва прыязджаюць і прылятаюць у Кіёта, каб паздымаць менавіта Кинкакудзи. У нас тут канец студзеня, плюс 10, снегом и не пахнет. Дети, храм же вось там. Давайте храм глядеть. Гей, гарэзы. І сам храм турыстаў не пускаюць. Ён зараз служыць у якасці сховішча рэліквій Будды. Ось. У 15 стагоддзі комплекс весь згарэў, акрамя залатога павільёна. Аднаўлялі аж да 18 стагоддзя. У пачатку 20-го ўжо аднаўлялі сам храм. Ось. Але ён таксама згарэў. Справа ў тым, што 21-гадовы манах з'ехаў з глузду і вырашыў скончыць жыццё самагубствам, падпаліўшы храм. У адрозненне ад павільёна хлопца выратавалі. Сораму не вытрымала яго маці і таксама вырашыла накласці на сябе рукі. Ужо на гэты раз паспяхова, ну калі можна так сказаць. А сам хлопец памер у турме ад туберкулёза. Ось, таму ось гэты храм вонкава адрозніваецца ад арыгінала. Ну скажи уже что-нибудь. Ну, да. То люди думают, что ты нямая. Да я и сам уже так думаю.
А ось глядзіце, якая дзяўчына прыгожая. Давай. Каля храма можна купіць за 100 йен омікудзі. Гэта вось такія прадказанні, ну, звычайна на год. Вось для турыстаў ёсць яшчэ па-ангельску, па-кітайску і па-карэйску. Калі прадказанне не падабаецца, можна ад яго адмовіцца. Вось проста так сюды павесіць і забыць. Што зараз наша Анька і робіць. Юрка, супраць струі ідзеш. Юрка, хадзі налево. Налево. О. Храм Кинкакудзи занесены ў спіс спадчыны ЮНЕСКО. Як і вось гэты будыскі храм па суседству Люаньдзі. Не буду лупіць лічбамі на гэты раз. Просто скажу, што гэта таксама рэканструкцыя. Сапраўдны храм таксама згарэў. Але турыстаў больш цікавіць не сам храм, а сад камянёў, які знаходзіцца на тэрыторыі храма. Сэнс у тым, што камянёў 15, але дзе б вы тут не сядзелі, усі 15 камянёў вы не пабачыце. Для гэтага трэба доўга сядзець, медытаваць, упасць у нірвану, потым зразумець сэнс быцця, ўжо глядзець праз сцены, і в тым ліку камяні. І можете все побачити. Ось такий сенс. Ну што сказаць, храм цікавы, прыгожы, стары і так далей, але калі казаць канкрэтна пра камяні, то гэта месца больш для людзей у тэме. Для звычайнага турыста тут будзе не вельмі весела. Тым больш для тых, хто з дзецьмі. Бегаць, прыгаць і крычаць тут нельга. Толькі вось сядзець і медытаваць. А вось куды можна і трэба ісці з дзецьмі ў гэтым раёне, гэта парк Kyoto Studio Toei. Вонкава гэта выглядае як нешта сучаснае, але ўнутры мы трапляем у горад эпохі Эдо, 16-18 стагоддзі. І вось тут лагічнае пытанне, навошта будаваць тэматычны парк пра старажытнасць, калі Кіёта гэта ўжо і ёсць старажытнасць. Тлумачу,
Гэта кінастудыя. У 50-е гады, напрыклад, у ЗША былі папулярныя вэстэрны, а ў Японіі вось такія фільмы пра гістарычныя фільмы пра самураяў. Кліпалі іх як на канвееры. Але ў 70-е гады мода на такія фільмы знікла, і тут вырашылі дэкарацыі пакінуць і ўжо зарабляць на турыстах. Таму тут больш не пра гісторыю, а пра гістарычнае кіно. Вось гэты ўваход копія варот замка Ниндзё, да якога адсюль усяго 5 кіламетраў, так што можна дайсці і паглядзець на арыгінал. Студыя дзеючая. Фільмуюць ужо не так часта, але бывае. Ёсць павільёны, куды турыстаў не пускаюць. На вуліцы просяць не шумець і не трапляць у кадр, але дазваляюць сачыць за працэсам. Калі здымак няма, для турыстаў праводзяць кароткія шоу, як маглі выглядаць тыя ці іншыя сцэны ў гістарычным кіно. Парк даволі вялікі. Шмат старых хат, куды можна зайсці самастойна. Ну, такія японскія дудуткі. Музеі, рэстараны, сувеніры, арэнда адзення. Ёсць забаўкі, за якія трэба даплачваць. У асноўным для дзяцей. Ух ты! А вось гэта макет тэатра Кабукі. Дарэчы, у Кіёта таксама ёсць сапраўдны тэатр Кабукі, але я туды яшчэ ніколі не хадзіў. Як вы думаеце, што гэта за вуліца такая? Падказка чырвоная. Раней тут былі яшчэ ліхтары, але іх чамусьці ўбралі. У сучаснай Японіі бардэлі выглядаюць як, спа-салоны. Але ёсць у некаторых гарадах кварталы, якія выглядаюць як вось 400 гадоў таму. Адзін з такіх кварталаў я ўжо паказваў на канале у відэа пра горад Осака. Вось, там таксама звычайныя чайныя дамы, як вось тут. У кожнага ёсць свая назва. На першым паверсе сядзіць дзяўчына, з ёй абавязкова, назовем так, мамка, бабуля, якая заклікае мужчын. А потым хлопцы ідуць з дзяўчынай на другі паверх і весела праводзяць час. У гэты дзень у парку было шмат косплейшчыкаў. Думаю, палова ўсіх наведвальнікаў. Усё дзеля прыгожых фотасесій. Былі занадта дзіўныя персанажы. Ну і куды ж без тік-тока? Таксама ёсць асобны раён ніндзя. Пра жыццё сапраўдных ніндзя я расказваў вось у гэтым відэа. Бясплатна могуць зняць, як вы перамагаеце ніндзя. Калі бясплатна, мы міма прайсці не маглі. Вось гэта, наколькі я разумею, пакой страха. А вось гэта маё дзяцінства. Там всялякія пауэр-рэйнджеры і гэтак далей.
Ось такий сямейний дзень у Кіёта у нас атрымаўся. Для тых, хто даглядзеў до конца, аб'ява. Я стварыў старонку на Патрыёне. Доўга з гэтым цягнуў, але зараз такая сітуацыя ў канала, што без вашай падтрымкі цяжка. Да лета відэа будуць выходзіць рэгулярна, адзін раз на 2 тыдні, а вось лета падвісае. І хутчэй за ўсё мы уйдзем на канікулы. Таму, калі у вас ёсць жаданне і магчымасць дапамагчы каналу не збівацца з рытму, все спасылкі ўнізе. Ну а калі няма такой магчымасці і жадання, мы будзем рады і вашаму вялікаму пальцу вверх і добраму каменту. Подписывайтеся і біце ў звон. Ну а пакуль.